Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І ведаеце, калі да цябе на працу прыходзіць Зміцер Бартосік і кажа, што нешта даўно не было новых выпускаў, то вось ты ідзеш і гэты новы выпуск записываеш. Ну але насамрэч на момант пытання у мяне ўжо быў сцэнарый, заставалася толькі дайсці дадому і яго запісаць, але гэта не адмяняе таго факту, што вельмі многія людзі ў пачатку гэтага года пыталіся, калі ўжо новы выпуск падкаста. І сапраўды мы з вамі даўно не чуліся. Я вельмі рада зноў сядзець тут у сваёй імправізаванай дамашняй студыі перад мікрафонам і зноў гаварыць з вамі. Вас яшчэ чакаюць разнастайныя вынікі года, гэта і мае вынікі, і кніжнага клуба Анягош, але пакуль мы з вамі пагаворым, як вы бачыце ўжо па назве гэтага выпуска, пра літаратурныя навіны. А паколькі ў мінулым месяцы такога выпуску не было, то зараз вас чакаюць навіны і кніжныя навінкі адразу за 2 месяцы, за лістапад і за снежань канца 24 года. Таму што адбылося там вельмі шмат цікавага, не хачу пакінуць вас без гэтых навінаў. Праўда, чытаючы вось зараз свежыя навіны студзеня, звязаныя з некаторымі замежнымі пісьменнікамі, я адчуваю, што наступны выпуск літнавінаў будзе проста неверагодна гарачы. Ну а пакуль вяртаемся з вамі трошкі ў мінулае, і я раскажу, якія навінкі выйшлі па-беларуску ў канцы мінулага года. Спасылкі на пакупку ўсіх гэтых кніг амаль што шукайце ў апісанні да выпуска. Амаль што, таму што не ўсе кнігі можна проста так узяць і купіць. Для пакупкі некаторых кніг, мне падаецца, вам трэба будзе здзейсніць нейкае ахвярапрынашэнне, таму што ў звычайным доступе ў інтэрнэце, у нейкай інтэрнэт-краме гэтыя кнігі я не знайшла. Пачынаем мы гэты хіт-парад навінак з выдавецтва Рамана Цымберава, у якога выйшла даволі шмат кніг за тыя 2 месяцы. І першая навінка – гэта эпас пра Гільгамеша ў перакладзе Лявона Баршчэўскага. Пераклад гэтага выдання выкананы збольшага паводле акадскай ніневійскай версіі, калі вам гэта пра штосьці кажа. Найбольш імаверным аўтарам якой быў заклінальнік Сін Лекія ў Ніні з Вавілона, які жыў каля 12 стагоддзя да нашай эры. І эпас пра Гільгамеша, які ў розных моўных і сюжэтных версіях складаўся ў першай палове 3-га, другой палове 2-го тысячагоддзя да нашай эры, гэта, магчыма, самы старажытны эпічны твор сусветнай культуры і адначасова самы вядомы тэкст культуры старажытнай Месапатаміі. Так, гэта тая абавязковая літаратура, якую праходзяць на філфаку, але тая літаратура, якую, на жаль, не так часта чытаюць людзі не абцяжараныя нейкай філалагічнай іншай гуманітарнай адукацыяй, бо думаюць, што гэта штосьці неверагодна састарэлае, старажытнае, нікому не цікавае. Але паспрабуйце пачытаць гэтую кнігу ў беларускім перакладзе, і вы здзівіцеся, наколькі гэта цікавы сюжэтны твор. Спасылку на пакупку я пакідаю вам у апісанні да выпуска. Там жа ў выдавецтве Рамана Цымберава выйшла новая кніга полацкага пісьменніка Вінцэся Мудрова, якая называецца «Нафтаград». І згодна з анатацыяй, у новай кнізе Вінцэсь Мудроў згадвае, як жылі і пра што марылі маладыя людзі 40, 50 і 60 гадоў таму. І падаецца, што гэта даволі універсальная анатацыя да многіх зборнікаў апавяданняў Мудрова, таму што часцей за ўсё гэты літаратар піша акурат пра мінулае. Гэта або штосьці непрыдуманае са сваіх успамінаў, ці прыдуманае, але такое даволі універсальнае пра жыццё ў савецкую эпоху. І, дарэчы, сёлета спадар Мудроў даволі актыўны, таму што за год гэта ўжо другая яго кніга. Раней у яго вясной мінулага года выходзіў таксама зборнік апавяданняў «Естадай». Ну а кнігу «Нафтаград», як і папярэднюю, можна купіць на сайце Кнігербай. Яшчэ адна навінка Рамана Цымберава акурат выйшла да дня народзінаў паэта Максіма Богдановича 9 снежня. Гэта кніга «Максім Богданович. Спроба рэканструкцыі», якую напісаў загадчык музея Максіма Богдановича Міхал Барановскі. Я думаю, што Міхала вы ведаеце таксама як паэта, як спевака, напрыклад, праект «Нельга забыць» на вершы Караткевіча. У мяне на паліцы чакае свайго часу яго апошні паэтычны зборнік. Ну, акрамя вось гэтай паэтычна-музычнай дзейнасці, Міхал ужо даволі шмат гадоў працуе ў музеі Максіма Богдановича. Яшчэ калі я працавала ў музеі гісторыі беларускай літаратуры, мы па працы таксама перасякаліся. Ну і вось што сам Міхал напісаў пра выхад гэтай кнігі ў сваім фэйсбуку. Здаецца, атрымалася, і кніга выйшла якраз да дня народзінаў Максіма Адамавіча. Знешнасць, творчая майстэрня, ліставанне, уласная бібліятэка, дзяцінства з гульнямі і казкамі, інтымныя перажыванні і жыццёвыя раздарожжы, сябры і паплечнікі, невядомыя публікацыі і згубленыя рабочыя напрацоўкі, смерць і змаганне з ёю. У выданні пра ўсё гэта і яшчэ пра ўсякае.
тэксты папулярныя і навуковыя, то, спадзяюся, кожны зможа для сябе адшукаць нешта цікавае. А калі мая спроба рэканструкцыі падштурхне вас да ўласных пошукаў і новых даследаванняў і адкрыццяў, буду лічыць, што мэты дасягну цалкам. Таксама ў рамана Цымберава выйшла новая кніга Ксеніі Шталенковай «Пабудзіць прынцэсу». Калісьці даўно я чытала дэбютны твор Ксеніі, які называўся «Адваротны бок люстра», і гэта быў цудоўны падлеткавы прыгодніцкі твор, звязаны з беларускай гісторыяй. Таму я думаю, што цікава будзе зірнуць і на новую кнігу Ксеніі, таму што гэта зноў такая прыгодніцкая казка, у якой чытача сустрэнуць новыя героі. Гэта прынцэса-вынаходніца Ліяна, якая заснула на 100 гадоў, таксама каралеўскі сакратар Александр, чыё пакліканне праявіць розум, смеласць і добрае сэрца, загадкавая фея Рамона і слаўны рыцар Базіле, мабыць, так ставіцца націск у гэтым імені, а таксама Гектар, вастракрылы, кіпцюрасты, серпахвосты, залатагрывы, агнядышны, люты цмок. Мне чамусьці пасля гэтага адразу прыгадалася Дейнерис Таргаріен, каралева андалаў і першых людзей, бурераждённая, мацер драконов, разрушительница оков, низвергательница колдунов, і ўсё, што там далей было па спісе ў Дейнерис Таргаріен. Ну, але ж цікава, на які ўзрост разлічаная гэтая кніга, бо паводле апісання мне падаецца, што яна ўсё ж такі на меншы ўзрост, чым быў адваротны бок люстра. Тым не менш, ілюстрацыі і каліграфію да гэтай кнігі намалявала Марына Анішчык. Выглядае кніга сапраўды вельмі ярка і прыгожа, таму, я думаю, варта звярнуць увагу. Спасылка на пакупку ў апісанні да выпуска. У выдавецтве «Паперус» выйшла навінка для дзетак. Гэта кніга дзіцячых вершаў этнографкі, спявачкі і паэткі Любові Сівуравай робіць Янка Выцінанку. Мне падабаецца, як рыфмуецца імя Янка з выцінанкай, гэта цудоўная ідэя для назвы кнігі. І кнігу гэтую, уласна, выцінанкамі аздобіла Наталля Сухая. І ў гэтай кнізе, акрамя ўласна вершаў, ёсць схемы, паводле якіх дзеткі змогуць самі выразаць сабе выцінанкі. Мне здаецца, класная актыўнасць для ўсёй сям'і. У выдавецтве «Беларуская навука» пабачыў свет другі том новага збору твораў Кузьмы Чорнага, выданне якога пачалося ў 2023 годзе. Усяго ў гэтым зборы твораў запланавана 12 тамоў, вось выйшаў другі том, і ў гэты другі том увайшлі апавяданні 1926-1931 гадоў, сярод якіх, напрыклад, «На пыльнай дарозе», «Хвоі гавораць», «Вераснёвыя ночы», «Рамонтная брыгада» і іншыя. Я вельмі люблю гэтае апавяданне Кузьмы Чорнага, і ў кнізе будзе 447 старонак. За асноўны тэкст былі прынятыя прыжыццёвыя зборнікі твораў Кузьмы Чорнага, ягоныя прыжыццёвыя публікацыі ў розных перыядычных выданнях, і гэты том быў падрыхтаваны з улікам моўных варыянтаў і розначытанняў, якія даюць магчымасць прасачыць за творчай, можна нават сказаць, нейкай эвалюцыяй пісьменніка. Таксама ў тэкстах узноўленая мова Чорнага, адлюстраваныя дыялекталагічныя асаблівасці лексічных адзінак і граматычных формаў і падрыхтаваныя навуковыя каментарыі да гэтай кнігі, якія зрабіла Вольга Карачун. У выдавецтве Нацыянальнай акадэміі навук выйшаў зборнік артыкулаў «Літаратура новага часу ў люстэрку сучаснай гуманістыкі». У гэтым зборніку даследчыкі разглядаюць постаці літаратараў 19 і 20 стагоддзя ад Адама Міцкевіча да Алеся Разанова. У гэтай кнізе 4 раздзелы. Першы – гэта пачынальнікі да 225годдзя Адама Міцкевіча, другі – спасцігаючы Дуніна Марцінкевіча да 215годдзя класіка беларускай літаратуры, трэці – ад Чачота да Багушевіча, таямніцы беларускай літаратуры 19 стагоддзя, і чацвёрты – роднае дрэва, ад класікі да сучаснасці. Кніга ёсць у продажы ў Мінску ў кнігарні Акадэмкніга. Ну, а калі вы цікавіцеся беларускім тэатрам, то наступная навінка спецыяльна для вас. У выдавецтве «Варштаты культуры в Любліне» выйшла кніга «Нарысы пра найноўшы беларускі тэатр 2010-2020». І гэта калектыўная манаграфія пра перыяд імклівага развіцця айчыннага тэатра. Яе напісалі тэатразнаўцы і тэатральныя крытыкі, якія на сённяшні дзень знаходзяцца ў абсалютна розным статусе. Хтосьці дагэтуль у прафесіі. Хтосьці быў вымушаны гэтую прафесію змяніць пасля 20-го года. Таксама аўтары кнігі жывуць у розных месцах, хтосьці застаўся ў Беларусі, хтосьці з'ехаў, каб жыць і працаваць у іншых краінах, але разам з тым усіх гэтых аўтараў аб'ядноўвае тое, што яны хочуць захаваць спадчыну і расказаць пра тое, якім неверагодным можа быць беларускі тэатр, калі яму не тое, каб дапамагаць, але калі яму хаця б не перашкаджаць.
Ну а таксама, каб разбавіць нейкія беларускія навінкі, я вам перыядычна ў літнавінах расказваю пра выхад кніг розных зорак, акцёраў, музыкаў, палітыкаў, іншых людзей. Але звычайна гэта персоны замежныя. Але зараз у літнавіны ўрываецца кніга рускамоўная, і тут нечакана з'яўляецца беларускі футбаліст Віталь Кутузаў, які сваю кнігу напісаў яшчэ 2 гады таму, але выйшла яна толькі ў канцы мінулага года. І гэтая кніга называецца «В потоке волны», як быццам бы ён слухаў адзін з апошніх выпускаў падкаста, і ён у патоку цяпер. Але сам былы футбаліст пафасна заявіў, што кнігу варта чытаць, таму што ў кнізе ёсць усё. Зразумела, што гэта вельмі смелая заява, хаця насамрэч падобнага кшталту выданняў пра беларускіх спартоўцаў, як мне падаецца, існуе даволі мала. Таму, прынамсі, выхад гэтай кнігі гэта для беларускага спорту даволі вялікая падзея, асабліва калі ўлічваць, што Кутузаў гэта сапраўды не апошняя асоба ў гісторыі беларускага футболу. Так што, насамрэч, было б цікава кнігу пагартаць. Тым больш яна выйшла даволі вялікім накладам, 1500 асобнікаў, і гэтае выданне падтрымаў БСБ банк. Ну і зразумела, што пісаў гэтую кнігу Кутузаў не сам, яму дапамагаў чалавек па імені Алексей Гладкі, які займаецца прафесійным напісаннем артыкулаў і кніг, пераважна пра эканоміку, бухгалтэрыю і камп'ютары. Не ведаю, якім бокам тут раптам Віталь Кутузаў са сваім футболам, але тым не менш цікава зірнуць, што ж там атрымалася. Ну і, вядома, я не магу чарговы раз не згадаць у сваім падкасці гэтую навінку, гэтую кнігу, якая нарэшце выйшла па-беларуску, ужо прадаецца. І гэта кніга выдавецтва «Тэхналогія» у перакладзе Вольгі Бранавец-Янковіч. Кніга «Усё ж сказаць жыццю так» аўстрыйскага псіхолага Віктара Франкля. Я спадзяюся, што людзей навокал я яшчэ не закалібала гэтай кнігай, але калі так, то вы мне скажыце, вы міргніце, калі ласка. Чакайце, абавязкова асобны выпуск падкаста будзе пра гэтую кнігу, а пакуль што яе можна купіць і ў Беларусі, і ў нас у кнігарні «Кнігаўка». І ведаеце, я вось толькі учора ў размове пра гэта згадвала, што кніга «Усё ж сказаць жыццю так» гэта адна з тых кніг у кнігарні, мабыць, адзіная, на якую настолькі эмацыянальна рэагуюць людзі. Я не ведаю, з чым гэта звязана. Магчыма, сапраўды гэтая кніга рэальна настолькі папулярная, таму што людзі, калі бачаць у нас у кнігарні гэтую кнігу, яны звычайна кажуць штосьці накшталт «Ого, Франкль ёсць па-беларуску». Ведаеце, раней часцей за ўсё я такое чула ў адрас Гары Потара. І тут вось цяпер я гэта чую ў адрас Франкля, людзі сапраўды шчыра радуюцца, што гэтая кніга ёсць. Нейкі выпадковы украінскі кур'ер, пабачыўшы гэтую кнігу ў нас на паліцы, калі прыносіў нейкую пасылку, спытаў, ці ёсць яна ў нас у продажы па-руску, сказаў, што гэтая класная кніга, ён яе калісьці даўно чытаў. То бок вы разумееце маштаб папулярнасці гэтай кнігі, таму я шчыра ўсцешаная, што па-беларуску таксама людзі з задавальненнем бяруць гэтую кнігу, купляюць, перачытваюць, нягледзячы на тое, што калісьці ўжо чыталі яе па-руску. Ну і раз ужо мы загаварылі пра навінкі выдавецтва «Тэхналогіі», то працягваем таксама іх навінкамі. Гэта кніга польскага пісьменніка Мельхіёра Ваньковіча «Шчанячыя гады». Гэта пераклад з польскай мовы, зроблены літаратуразнаўцам і археографам Язэпам Янушкевічам. І аўтар гэтай кнігі Мельхіёр Ваньковіч, ён нашчадак заможнага шляхецкага роду, які нарадзіўся на цяперашняй тэрыторыі Беразінскага раёна ў маёнтку Калюжычы. І ў яго кнізе мы можам пабачыць Беларусь ад паўстання 1863 года да савецка-польскай вайны 1920 года. Таму, калі вам цікавы гэты перыяд, то, калі ласка, на сайце выдавецтва «Тэхналогія», абажаю сайт выдавецтва «Тэхналогія», таму што яго неверагодна лёгка запомніць. tn.by. Як той казаў, усё геніяльнае проста. Ну і таксама ў «Тэхналогіі» ўжо можна купіць дзвюхмоўнае выданне «Крывавыя санеты» Павала Орсага Гвездаслава ў перакладзе Міхася Скоблы. Гэта антываенны цыкл славацкага паэта, напісаны ў 1914 годзе і прысвечаны жахам Першай сусветнай вайны. Як быццам бы вам мала жахаў вайны навокал, то можаце як бы яшчэ вось і вершы пачытаць. Але насамрэч мяне вельмі зацікавіла гэтая кніга, калі я пабачыла яе вокладку, імя аўтара, таму што
Другое імя паэта Орсак па-венгерску гэта слова перакладаецца як краіна. І вось гэтая частка прысутнічае ў назвы Беларусі па-венгерску Фехероросорсак. Але ж па-славацку краіна так і будзе краіна, калі я не памыляюся. Просто вось цікавае лінгвістычнае назіранне, што пабачыўшы гэтую частку Орсак, я думала, што гэты аўтар ён венгар, але насамрэч ён славак. І як я і сказала, гэтае выданне дзвюхмоўнае, тэксты публікуюцца на славацкай мове з паралельным перакладам на беларускую. Таксама можна купіць усё там жа на цудоўным сайце tn.by. Цяпер да навінак выдавецтва Пфляумбаум. І першая навінка гэта кніга Насты Манцевіч «Цела таксама архіў». Кніга складаецца з перакладу вершаў Алок Вайтменен са зборніка «Фемін Паблік», а таксама з эсэ самой Насты, напісаных на працягу 2019-2023 гадоў. Чакаем, пакуль кніга даедзе да нас у кнігаўку, таму што пра яе ўжо пытаюцца, бо выхад кнігі ўжо абвясцілі, але пакуль што да нас у кнігарню яна не даехала. Затое даехалі дзве астатнія кнігі, пра якія я скажу далей. І наступная навінка Пфляумбаум гэта раман літоўскай пісьменніцы Віргініі Кульвінскайте «Як я была малалеткай» у перакладзе Сюзанны Паўкштэлы. І гэта наогул другая кніга пісьменніцы, але першая кніга прозы. Па-літоўску яна выйшла ў 2019 годзе, і гэта першая спавядальная кніга пра дзікія віленскія 90-е, расказаная з жаночага пункту гледжання. Гэта зусім невялічкая кніга, яна кішэннага фармату, мне падаецца, што там нават менш за 200 старонак, і яна ў мяне ўжо ў спісе на найбліжэйшае прачытанне, таму спадзяюся, што вельмі хутка раскажу пра яе і вам. Ну, а купіць можна ў нас на сайце кнігарні кнігаўка або наўпрост у кнігарні. Ну і другая кніга, якая выйшла ўжо не ў выдавецтве Пфляумбаум, але пэўным чынам з ім звязаная, гэта новая кніга Анкі Упалы «Раз на 25 000 гадоў». Анка Упала – гэта псеўданім пісьменніцы і перакладчыцы Алены Казловай, якая яшчэ і дадаткова з'яўляецца галоўнай рэдактаркай выдавецтва Пфляумбаум. Вось так яны звязаныя, але новая аповесць яе выйшла не ў выдавецтве Пфляумбаум, а ў аднайменным аўтарцы выдавецтве Алена Казлова. Гэтую кнігу можна чытаць як працяг папярэдняга рамана «На заснежаны востраў», які калісьці ў нас выходзіў у выдавецтве Янушкевіч, або як асобную кнігу. У кнізе апавядаецца, як спякотным летам 2018 года пісьменніца і перакладчыца Алена ў чарговы раз выпраўляецца ў Швецыю. Кнігу можна купіць у нас на сайце кнігаўка.com і таксама ў кнігарні кнігаўка. Выхад наступнай кнігі асабіста мяне парадаваў, бо я кожны раз шчыра ўсцешаная, што па-беларуску з'яўляюцца коміксы. У нас насамрэч іх не так і шмат, і таму з'яўленне кожнага гэта сапраўдная падзея. І вось, дзякуючы ініцыятыве «Кніжны вырай» у супрацы з выдавецтвам Гутенберг выйшаў з друку пераклад нямецкага комікса Жозефіны Марк «Трымайся, трусік». Кнігу пераклала на беларускую мову лаўрэатка прэміі Карласа Шермана Вольга Гронская. Сродкі на друк гэтай кнігі збіралі праз краўдфандынг, і гэты комікс апавядае гісторыю нараджэння сяброўства паміж суровым ваўком і палахлівым маленькім трусікам. Лёс зводзіць іх разам і штурхае ў падарожжа поўнае прыгод і кур'ёзных падзей. Да таго ж, трусіку трэба прымаць лекі, бо ён хворы на анкалогію. Аўтарка далікатна і з гумарам праводзіць тэму хваробы праз комікс. І да нас у кнігаўку таксама гэтая кніга ўжо прыляцела, у хуткім часе яе прачытаю і падзялюся з вамі сваімі ўражаннямі. Ну і далей працягваем навінкамі выдавецтва Гутенберг. У іх выйшла кніга вершаў Андрэя Хадановіча паводле аповесці Владзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха» да оперы кампазітаркі Вольгі Падгайскай, якая восенню мінулага года была пастаўлена ў Лондоне ў цэнтры мастацтваў Барбікан. І пра гэтую тэатральную падзею я вам ужо расказвала ў літ-навінах, таму вось цяпер вы можете патрымаць у руках і пачытаць уласна тэкставую частку гэтай оперы. Ілюстрацыі да кнігі зрабіла мастачка Ганна Каспяровіч, ну а кнігу можна будзе купіць на сайце выдавецтва Гутенберг. Спасылка на пакупку ў апісанні да выпуска. І яшчэ адна цікавая навінка канца года ад Гутенберга – гэта кніга «Украінская ноч. Вельмі асабістай гісторыі рэвалюцыі» прафесаркі Ельскага універсітэта Марсі Шор. І гэта нон-фікшн пра падзеі 2014 года ва ўкраіне. Пра досвед рэвалюцыі раскрыты праз гісторыі яе удзельнікаў. Таксама ў хуткім часе буду чытаць і ўсё вам раскажу.
Ну а цяпер пераходзім да навінак нашага выдавецтва. У нас выйшаў працяг фантастычнай сагі польскага пісьменніка Яраслава Гжэндовіча «Гаспадар ледзянога саду». І 3 том выйшаў разам з дадрукам 2 папярэдніх. Таму калі вы прапусцілі гэты кніжны цыкл у Беларусі, то ёсць магчымасць набыць яго цяпер. Пераклад Марыі Пушкінай і Алены Пятровіч. Ну і яшчэ адна навінка выдавецтва Янушкевіч. У гонар 10-годдзя з дня выхаду адной знакамітай беларускай кнігі мы выпусцілі яе перавыданне. Гэта раман Альгерда Бахарэвіча «Дзеці Алендаркі», які выйшаў у нашым выдавецтве з новай вокладкай. 10 гадоў таму кніга выходзіла ў выдавецтве Галіяфы. У мяне ёсць тое выданне дома ў Беларусі, нават з аўтографам Альгерда Бахарэвіча, калі я не памыляюся. І героі гэтай кнігі гэта беларускамоўныя дзеці, пацыенты загадкавай установы пад назвай «Лагер». Як сучасныя Гензель і Грэтэль, яны трапляюць у цёмны лес, дзе іх чакаюць зусім не дзіцячыя прыгоды. Я з задавальненнем перачытвала гэтую кніжку, пакуль карэктавала, і магу сказаць, што па-ранейшаму гэта адзін з маіх найулюбёнейшых твораў у Бахарэвіча. Вядома, сярод мастацкіх кніжак, таму што сярод нон-фікшана у кнігі «Мае 90-е» пакуль што ў маім сэрцы няма канкурэнцыі. Ну а «Дзеці Алендаркі» ў продажы ў нас на сайце кнігаўка.ком і ў кнігарні «Кнігаўка». Таксама ў снежні мы выдалі кнігу Вольгі Раманавай «Другая історыя савецкага беларускага кіно». Гэтая кніга напісана як серыя даследчых эсэ, дзе кожны раздзел прысвечаны новаму сюжэту з гісторыі савецкага беларускага кіно 1920-1980-х гадоў. Таксама ў канцы года мы дадрукавалі наклад фэнтэзі Валерыя Гапеева «Вольнеры прадвесця», менавіта першай часткі, бо летась гэтая кніга трапіла ў кароткі спіс прэміі «Гідройце». Пра гэтую кнігу я расказвала ў асобным тэматычным выпуску, які быў прысвечаны цалкам прэміі, таму калі зацікавіліся, то можаце паслухаць мой расказ пра гэтую кнігу. Ну а сама кніга ўжо зноў даступная ў папяровым варыянце, як першая, так і другая. Ну і найважнейшай, проста самай, мабыць, галоўнай падзеяй канца мінулага года для нашага выдавецтва стаў выхад заключнай кнігі валадара пярсцёнкаў Джона Толкіна пад назвай «Вяртанне караля». Кнігу пераклаў Ігар Кулікоў. І чаму ж гэтая падзея найважнейшая, акрамя таго, што ўласна сама кніга легендарная? Рэч у тым, што для нашага выдавецтва гэта таксама ў пэўнай ступені гістарычны момант, таму што твор Толкіна стаў нашай першай завершанай кніжнай серыяй. І гэта неверагодная палёгка, таму што ў нас ёсць і Гары Потэр, і Гаспадар ледзянога саду, і Вядзьмар, і ўсе гэтыя цыклы, яны пачатыя, але мы яшчэ далёкія ад завяршэння. Ну, з Гжэндовічам не настолькі далёкія, засталася ўсяго адна кніга, але тым не менш. А тут, нарэшце, цалкам мы выдалі ўсе часткі гэтага цыкла, і «Валадар пярсцёнкаў» цяпер вы можете чытаць па-беларуску, не баючыся, што зусім не хутка выйдзе наступная частка. Так што гэта сапраўды вялізная палёгка і радасць. Ну і як бачыце, пад канец года было даволі шмат навінак кніг. Я спадзяюся, што вы знайшлі для сябе нешта цікавае. Можа быць, вы ўжо нават і прачыталі штосьці з таго, пра што я сёння расказвала. Ну а далей я хачу крыху расказаць пра тыя кнігі, якія мы чакаем і на якія ўжо можна аформіць папярэдні заказ. 8 лютага ў продажы нарэшце з'явіцца кніга «Гары Потэр і келіх агню», і ў гонар гэтай неверагоднай падзеі таксама будуць дадрукаваныя ў цвёрдай вокладцы і 3 папярэднія кнігі. Усе 4 кнігі будуць сабраныя ў цвёрдай вокладцы, і ўжо цяпер у нашым выдавецтве можна аформіць папярэдні заказ або асобна на 1/4 кнігу, або на 4 кнігі разам, усе кнігі ў цвёрдых вокладках. І таксама многія задаюць пытанне, ці можна купіць неяк адну кнігу першую, ці адну кнігу другую. Усё гэта можна будзе зрабіць пасля 8 лютага. Усе кнігі будуць у продажы асобна, гэта пакуль што цяпер, пакуль у нас адкрыты папярэдні заказ. Па ім можна заказаць толькі 4 або толькі 4 кнігі разам. Але пасля 8 лютага купляйце асобна першую, купляйце асобна другую і гэтак далей. Але таксама хочацца прагаварыць адзін даволі вялікі і значны нюанс. Нюанс у тым, што гэтыя кнігі нельга заказаць у Беларусь. Рэч у тым, што перамовы з праваўладальнікамі, як вы ведаеце, як вы, магчыма, чулі, былі даволі пакутлівыя. Нам з вялікімі цяжкасцямі ўдалося наогул атрымаць правы на гэтыя кнігі.
І адна з умоваў праваўладальнікаў была акурат у тым, каб гэтыя кнігі не распаўсюджваліся на тэрыторыі Беларусі і Расіі. То бок поштай у Беларусь гэтыя кнігі мы даслаць не можам. Таму калі вы знаходзіцеся ў Беларусі і хочаце заказаць гэтую кнігу, на жаль, вы можаце толькі прасіць вашых сяброў, якія жывуць у іншых краінах. Такая вельмі сумная, але сапраўды важная юрыдычная рэч. Ну і таксама ад праваўладальнікаў мы атрымалі гайдлайн, які яны рассылаюць усім выдавецтвам, якія выпускаюць Гарры Поттера на розных мовах. І ў гэтым гайдлайне змешчаныя асноўныя факты пра тое, як мы мусім выдаваць і прасоўваць Гарры Поттера. Больш за ўсё, зразумела, мяне зацікавіла частка пра прасоўванне. І я хачу расказаць вам пра некаторыя моманты прасоўвання, якія можна і якія нельга рабіць з Гарры Поттерам паводле правіл праваўладальніку. Напрыклад, любыя выявы, якія вы выкарыстоўваеце ў прасоўванні кнігі, павінны быць узятыя ўласна з гэтых кніг, якія вы рэкламуеце, не з фільмаў. Яны не павінны быць заснаваныя на фільмах. То бок, калі мы хочам у соцсетках выдавецтва, напрыклад, прарэкламаваць папярэдні заказ, мы не можам выкарыстоўваць фота Дэніела Рэдкліфа ў ролі Гарры Поттера. Мы можам толькі ўзяць нашу вокладку, на якой намаляваны Гарры Поттер, і такім чынам прасоўваць папярэдні заказ. Таксама вельмі цікавы пункт, які мне спадабаўся, гэта тое, што выкарыстанне любых жывых жывёл у прасоўванні кнігі забаронена. Совы, нават калі гэтыя совы, гэта цацкі ці проста ілюстрацыі, яны не павінны быць намаляваныя ў клетках, толькі у прыродзе, ў жывым асяроддзі. Таксама яшчэ адзін цікавы факт, гэта тое, што фанаты Гарры Поттера, як мы прывыклі, яны не павінны ў нашым прасоўванні называцца Поттерхедамі. Я думаю, што вы ўсе чулі, што фанатаў Гарры Поттера па ўсім свеце называюць Поттерхедамі. Але праваўладальнікі кніг пра Гарры Поттера гэта забараняюць. Можна называць фанатаў Гарры Поттера або вядзьмаркамі, чараўнікамі, магламі і гэтак далей. Прычым слова маглы не павінна выкарыстоўвацца ў негатыўным сэнсе, то бок ты не можаш назваць чалавека сраны магл у прасоўванні кнігі. Што ж адбылося са словам Potterhead? Рэч у тым, што яшчэ 11 гадоў таму, у 2014 годзе, кампанія Warner Brothers, якая валодае правамі на кінафраншызу Гарры Поттер, падала заяўку на рэгістрацыю такога таварнага знака Potterhead у ЗША. Гэта адпавядала агульнай практыцы кампаніі па абароне сваёй інтэлектуальнай уласнасці, бо раней Warner Brothers ужо рабіла падобныя крокі. Напрыклад, у 2010 годзе, калі вы не ведалі, яны зарэгістравалі марку Quidditch для розных тавараў, уключаючы жаночую ніжнюю бялізну. Ну і вось таму менавіта слова Potterhead не можа выкарыстоўвацца для прасоўвання кнігі, таму што як быццам бы гэтае слова абароненае правамі, ім валодае Warner Brothers. Таксама цікавы факт, што пергамент або эфект пергамента не павінен выкарыстоўвацца ў маркетынгавых матэрыялах. Я ўжо не ведаю, што не так з гэтым пергаментам, але окей, я не буду выкарыстоўваць. Таксама нельга ствараць новы контент, напрыклад, нельга заахвочваць фанатаў, ствараць новыя сюжэтныя элементы ці маляваць новых персанажаў у рамках нейкіх конкурсаў. Таксама важны факт для ўсіх, хто хацеў атрымаць аўтограф ад перакладчыцы Алены Пятровіч, кнігі пра Гарры Поттера могуць быць падпісаныя толькі Джоан Роўлінг. Калі вы хочаце, каб падпісаў ілюстратар, перакладчык, вы павінны выкарыстаць некую зацверджаную кніжную паперку, унутраны аркуш паперы, але не саму кнігу. Ну і таксама вялікі асобны раздзел гэтага гайдлайна прысвечаны таму, каб размяжоўваць свет рэальны і свет чароўны. Таму у любым прасоўванні кнігі заўсёды павінна быць выразная мяжа паміж светам магаў і рэальным светам. Трэба пераканацца, што магія застаецца ў межах кніг, што мы не прамаўляем ніякія заклінанні, што два светы заўсёды павінны быць прадстаўленыя як асобныя, без магчымасці іх змяшаць. Фанаты не павінны мець магчымасць трапіць у свет чараўнікоў. І персанажы, якія жывуць у гэтым свеце, яны не могуць наўпрост размаўляць з фанатамі, а фанаты не могуць узаемадзейнічаць з элементамі свету з гісторый. Я думаю, што проста неаднаразова праваўладальнікі сутыкаліся з сітуацыямі, калі людзі надта блізка да сэрца ўспрымалі гэтыя кнігі, лічылі магію рэальнай і сапраўднай. І не, прабачце, я тут не сумняваюся ў рэальнасці магіі і ўсё яшчэ чакаю свой ліст з Хогвартса, але тым не менш не трэба пра гэта ведаць маглам. Дык вось, мне здаецца, што нейкія сітуацыі нават у нейкім прававым полі ўзнікалі на гэты конт, таму яны вырашылі перастрахавацца, такім чынам пазначыўшы ўсё гэта ў сваім гайдлайне. Я спадзяюся, што для вас гэта была цікавая інфармацыя, трошкі такі бэкстэйдж з працы выдавецтва пра то, як шмат трэба памятаць і як шмат трэба ўлічваць пры прасоўванні кнігі, якую выдаеш. Ну а папярэдні заказ на Гарры Поттера працягваецца. У вас яшчэ ёсць крыху часу, каб заказаць кнігу трошкі танней, чым потым яна будзе прадавацца. Таму запрашаю, у апісанні да выпуска будзе спасылка на папярэдні заказ.
Яшчэ адзін папярэдні заказ, які мы для вас адкрылі, гэта заказ на кнігу Рэя Брэдберы «Марсіянскія хронікі». Гэта кніга, якая выйдзе 18 лютага, і ўжо цяпер вы можаце заказаць гэтую кнігу на 10 злотых танней, чым потым яна будзе прадавацца. Гэта проста цудоўны твор навуковай фантастыкі 20 стагоддзя. І Рэй Брэдберы — гэта той аўтар, які з дзяцінства займае асобнае месца ў маім сэрцы. Гэта той чалавек, з твораў якога і пачыналася калісьці маё знаёмства з творамі навуковай фантастыкі. І чалавек, які вельмі шмат зрабіў для мяне, для майго станаўлення як чалавека ў свеце літаратуры, назовём гэта так. І таму асабіста для мяне з'яўленне твораў гэтага аўтара па-беларуску — гэта велізарная падзея, асабліва ўлічваючы, што «Марсіянскія хронікі» — гэта не адзіны твор Брэдберы, які мы запланавалі выдаць па-беларуску. Таксама выйдзе і «Віно з дзьмухаўцоў» і 451 градус па Фарэнгейту. Але ўсё гэта трошкі пазней, а пакуль я запрашаю вас таксама заходзіць на наш сайт кнігаўка.com. Там у раздзеле «Прыордэр» вы знойдзеце і папярэдні заказ на Брэдберы, і папярэдні заказ на Гарры Поттера. Ну а цяпер мы нарэшце пераходзім да навін і пачнём з навін беларускіх. Што ж адбывалася ў беларускай літаратуры ў лістападзе-снежні 2024 года. І пачнём з навін прэміяльных. Прэмія імя Ежы Гідройця — гэта найбуйнейшая незалежная літаратурная прэмія Беларусі, якая ўручаецца з 2012 года. І сёлета прэмію ўручалі ў польскім Гданьску ў цэнтры еўрапейскай салідарнасці. І я там была на ўручэнні, бачыла ўсё на свае вочы, таму свежыя ўражанні нясу вам з самага эпіцэнтру падзей. Ну, ужо насамрэч не такія свежыя, бо ўсё ж такі ўжо прайшло 2 месяцы, але тым не менш. Я хачу выказаць велізарную падзяку арганізатарам, бо ўсё прайшло на найвышэйшым узроўні. Гэта было сапраўды добра арганізаванае мерапрыемства. Ну і хто ж атрымаў сёлета гэтую прэмію, калі вы прапусцілі, то адсылаю вас у папярэдні 136 выпуск падкаста, дзе я расказвала пра ўсіх удзельнікаў кароткага спісу прэміі, пра гэтыя 6 кніг. І там я не агучвала нейкія свае мары ці прагнозы, але магу сказаць, што мае мары не здзейсніліся. Але затое здзейсніліся прагнозы на ўсе абсалютна 100%, але хто мне цяпер паверыць. Усё ж такі, я думаю, мабыць, варта схадзіць у казіно ці латарэйку купіць, але вось я задумалася зараз, ці ёсць такія латарэйкі, як нашы ў Польшчы, нейкія аналагі суперлато. Здаецца, я штосьці бачыла ў Золотых Тарасах, лотта, па-мойму, нейкія кіёскі, ну, неважна. Вяртаемся да лаўрэатаў. 3е месца заняла кніга Змітра Бартосіка «Забіць у Палмінзага», выдавецтва «Радыё Свабода», 2022 год, з такой фармулёўкай. За дакументальна-мастацкае сведчанне пра трагічную старонку беларускай гісторыі, важная ў цяперашні час. І прыз за 3е месца — гэта магчымасць выдаць новую папяровую кнігу. Таму чакаем з задавальненнем, з асалодай, з нецярпеннем чакаем новую кнігу Змітра Бартосіка. Ну а дзякуючы таму, што я прысутнічала на ўзнагароджанні, у мяне была цудоўная магчымасць атрымаць аператыўны кароткі каментарый ад наяўных там лаўрэатаў. Адразу па гарачых слядах, і вось Зміцер Бартосік таксама пагадзіўся адказаць на мае дурацкія пытанні. З намі Зміцер Бартосік, які ўжо радасна святкуе сваё 3е месца. Як гэта атрымліваць 3е месца прэміі Гідройця пасля таго, як вы ўжо мелі першае? Ці вы хочаце, як пакемонаў, сабраць іх усіх? Я ніколі не задумаўся. Дзякуй за ідэю. На наступны раз буду, прынамсі, разлічваць на другое. Вось. Да нормально. Я ўжо быў, в прынцыпе, задаволены, калі трапіў у шорт-ліст. Ну, цудоўна. Цудоўна атрымліваць 3е месца. Просто 3е месца мяне вельмі азадачыла, таму што яны ж мне падаравалі магчымасць выдавай наступную кніжку, а ў меня кніжкі зараз няма просто. Ну, цяпер давядзецца? Давядзецца пісаць, штосьці выдумляць. Прынамсі для нас, чытачоў, гэта будзе вялікая асалода. Ну, я же ўсё ездзіў па падарожжах, пісаў всякія жахі. Зараз, я думаю, просто засяду, накапаю в сваёй галаве анекдотаў са свайго жыцця. Вот. І трэба народ пазабавіць. Чакаем наступную кніжку анекдотаў ад Змітра Бартосіка. Дзякуй. Другое месца за шчыры аповед залучанай назіральніцы і ўдзельніцы сучаснай гісторыі атрымала Ганна Янкута з кнігай «Час пустазелля», выдавецтва Янушкевіч, 2023 год. І ўзнагарода — гэта творчая стыпендыя ў Швецыі на востраве Готланд з магчымасцю працаваць над наступнай кнігай. Бачыце, Ганне таксама давядзецца пісаць новую кнігу, як і Змітру.
Ну і Ганна таксама сказала для вас колькі слоў. Так, толькі што мы даведаліся, што ты атрымала другое месца прэміі Гідройця. Якія ў цябе эмоцыі і што б ты хацела сказаць людзям, якія яшчэ не чыталі твою кніжку? Чаму яны павінны яе прачытаць, калі і другое месца прэміі Гідройця іх не ўпэўнівае ў гэтым? Ну, я лічу, што калі нейкія людзі не хочуць чытаць нейкую кнігу, гэта апошняя справа іх пераконваць. Я думаю, што калі вы лічыце, што вам не трэба чытаць гэтую кнігу, то возьміце, пачытайце кнігу Валянціна Акудовіча ці Змітра Бартосіка, ці вельмі цудоўную кнігу Марыі Вайцяшонак, Валеры Гапеева, Евы Вайтоўскай. Карацей, калі хтосьці не хоча чытаць маю кнігу, выбар іншых кніг, ён у нас все ж такі ёсць. Хаця я б сказала, што мне б хацелася, каб кніг празаічных выходзіла больш. Все ж такі гэты год мала празаічных кніг намінуецца. Так сумна неяк. Трэба штосьці весёлае адразу сказаць. Так. Спадзяюся, ў наступным годзе кніг будзе больш. Ну і першым месцам за змястоўную і шырокую панараму беларускага інтэлектуальнага жыцця быў уганараваны аўтар кнігі «Трэба ўявіць Сізіфа шчаслівым» Валянцін Акудовіч. Гэта выдавецтва Локвіну 2023 год. Пераможца атрымае грашовы прыз. І, на жаль, Акудовічу на ўручэнні прэміі не было, таму аператыўны каментарый для вас узяць не атрымалася. Узнагароду за Валянціна атрымлівала яго дачка Вераніка. Таму проста павіншую пераможцу, гэта сапраўды выдатная і значная для беларускай літаратуры кніга, і паўтаруся, што больш падрабязны агляд гэтай і іншых кніг шорт-лістараў можаце знайсці ў папярэднім выпуску. Ну і акрамя вось гэтых трох месцаў, таксама на прэмію ўручалася яшчэ і спецыяльная ўзнагарода ад партнёра прэміі Еўрарадыа, і яе атрымала кніга Евы Вайтоўскай «Гарэзлівы пацалунак», кніга другая, выдавецтва Янушкевіч, 2023 год. І гэтая кніга з'явіцца ў эксклюзіўнай аўдыяверсіі. Я акурат на гэтай прэміі прадстаўляла кнігу «Гарэзлівы пацалунак» па просьбе самой аўтаркі. Я атрымлівала за яе ўсе дыпломы, кветкі, ўзнагароды, пачот уважэння і гэтак далей. І таксама зачытвала для чытачоў, гледачоў, слухачоў ліст ад Евы. Таму мне было прыемна, што, нягледзячы на тое, што кніга не трапіла ўсё ж такі ў тройку найлепшых, але тым не менш яна атрымала ўзнагароду, спецыяльны прыз, і цяпер можна будзе яе, мабыць, у хуткім часе, я спадзяюся, паслухаць у аўдыа. Ну і раз ужо пачалі пра прэміі, то і працягваем прэміямі. Пройдземся па ўсіх беларускіх прэміях, таму што неяк у лістападзе іх уручалася даволі шмат. І вось журы прэміі імя Францішка Аляхновіча таксама назвала сваіх лаўрэатаў і пераможцаў за 2024 год. Пераможцам прэміі стала Віка Біран з кнігай «Я танцую». Пра гэтую кнігу падпісанты на Патрыоне могуць паслухаць асобны чытацкі дзённік. Таксама пераможцай прэміі стала Ліса з творамі, сапраўднае імя аўтара і назвы твораў не абвяшчаюцца публічна, і Дзяніс Івашын з цыклам турэмных вершаў. Ну, акрамя пераможцаў, таксама былі названыя лаўрэаты. Лаўрэатам прэміі сталі Бервета Ірзвіцкая з цыклам вершаў, таксама сапраўднае імя аўтаркі і назвы твораў не абвяшчаюцца публічна, Мар'ян Зораў з вершамі, напісанымі ў зняволенні. І зноў жа, сапраўднае імя аўтара і назвы твораў не абвяшчаюцца публічна. Вось такая вось цікавая, загадкавая літаратурная прэмія. Ну і таксама спецыяльная адзнака прэміі была ўручаная праваабаронцы цэнтра «Вясна» Алене Лапцёнак за ўкладанне кнігі «Турэмны зборнік. Творы беларускіх палітвязняў 2020-2023» і за шматгадовую працу ў выдавецкай ініцыятыве «Беларуская турэмная літаратура». Узнагароджанне наступнай прэміі сёлета праходзіла ў два этапы, і гэта прэмія імя Алеся Адамовіча за найлепшы публіцыстычны твор. І першы этап узнагароджання адбываўся яшчэ ў Берліне 20 кастрычніка, там было названа імя першай пераможцы. За перапрацоўку асабістых і сацыяльна-палітычных траўм, за шматлікасць досведу і змяшчэння Беларусі ў розныя кантэксты, прэмія імя Алеся Адамовіча была ўзнагароджаная аўтарка кнігі «Я танцую» Віка Біран. Кніга выйшла ў выдавецтве «Фляумбау». Ну а ў Познані 1 снежня падчас фестывалю «Прадмова» прайшла заключная частка ўзнагароджання. Другой лаўрэаткай стала Ганна Янкута за кнігу «Час пустазелля», якая выйшла ў нашым выдавецтве. Ну а цяпер да прэмій не беларускіх, але звязаных з беларускімі літаратарамі. Альгерд Бахарэвіч стаў лаўрэатам Ляйпцыгскай кніжнай прэміі еўрапейскага паразумення за раман «Сабакі Еўропы», які беларускімі ўладамі ў 2022 годзе быў прызнаны экстрэмісцкім. Як той казаў, што для беларускіх уладаў экстрэмізм, тое для нямецкіх чытачоў нармальнае чытво. Кніга выйшла ў лютым мінулага года ў нямецкім выдавецтве ў перакладзе Томаса Вайлера, і, дарэчы, перакладчык гэтай кнігі таксама не застаўся без узнагарод. І нават раней за Бахарэвіча атрымаў свае ўзнагароды, бо летась за сваю працу ён атрымаў прэстыжную перакладчыцкую прэмію Паўля Цэлана.
Ну а цырымонія ўзнагароджання Альгерда Бахарэвіча адбудзецца 26 сакавіка 2025 года падчас адкрыцця ляйпцыгскага кніжнага кірмаша. Ну а кніга даступная ў продажы ў папяровым і ў электронным фармаце. Улады Гродна адмовіліся ўсталяваць шыльду ў гонар Васіля Быкова. Гарадзенскі гарвыканкам разгледзеў петыцыю, якая з'явілася на рэсурсе e-Petitions.by у канцы кастрычніка. Пад ёй падпісалася 29 чалавек. І ў прапанове гарвыканкам адмовіў, матываваўшы гэта адсутнасцю сродкаў. У прынцыпе, нічога новага. Ну а на іх афіцыйнай мове гэта гучыць так. Разліковымі паказчыкамі па горадзе Гродна не прадугледжана фінансаванне расходаў на стварэнне аб'ектаў манументальнага мастацтва ў горадзе, у тым ліку мемарыяльнай або памятнай шыльды ў памяць Васіля Быкова. Мне падабаецца, як прыгожа гэта названа. Аб'ект манументальнага мастацтва. Вы-то думалі, гэта што? Это шыльду павесіць, расплюнуць, а насамрэч? Гэта павесіць не проста шыльду, а аб'ект манументальнага мастацтва, на які, на жаль, улады Гродна сродкаў не маюць. Працягваем крыху сумнымі навінамі, таму што навіны пра чыюсьці смерць заўжды сумныя. 30 снежня ва ўзросце 80 гадоў у Хельсінкі памёр перакладчык на беларускую мову з фінскай, іспанскай, англійскай, французскай, лацінскай ды іншых моў Якуб Лапатка. У 2019 годзе ў нашым выдавецтве ў нобелеўскай серыі выходзіў яго пераклад кнігі Франца Эміля Сіланпя «Праведная галеча». Ну а я яшчэ калісьці чытала яго пераклад кнігі Пенці Ханпя «Боты 9 салдат». Ну а адной з найбольш вядомых яго прац стаў пераклад фінскага эпаса «Калівала». Думаю, вы маглі чуць пра тое, што летась у Расіі ўзмацнілі закон аб ЛГБТ-прапагандзе. Але здавалася б, чаму гэта ў беларускіх кніжных навінах. Рэч у тым, што ускосна гэта закранула і Беларусь, бо з беларускіх крам знікаюць тыя ж самыя кнігі, якія знялі з продажу ў Расіі пасля выхаду гэтага закона. Гэта вядомыя сусветныя тайтлы з ЛГБТ-персанажамі. Гэта звязана з тым, што ў канцы кастрычніка чыноўнікі дасылалі лісты кнігагандлярам, беларускія чыноўнікі, а потым павесілі на сваім сайце патрабаванне правесці перагляд дасяжных для пакупнікоў тавараў. Да пакупніка не павінна трапіць літаратура, якая, цытую, скажае гістарычную праўду і справядлівасць, прапагандуе нетрадыцыйныя сексуальныя адносіны, а таксама гвалт, жорсткасць, парнаграфію. Таксама нельга прадаваць і кнігі, якія папулярызуюць нетрадыцыйныя для беларускага грамадства субкультуры. І тут усе квадроберы выдохнулі, таму што кнігі пра квадробераў прадаваць у Беларусі можна, таму што квадроберы, вы паглядзіце на фота калядаў людзей, апранутых у касцюм казы, і зразумееце, што квадроберы гэта вельмі традыцыйная для беларускага грамадства субкультура. Ну а таксама нельга прадаваць тыя выданні, якія могуць негатыўна паўплываць на фізічнае і псіхічнае развіццё дзяцей. Вось ведаеце, маленькае жыццё Хані Янакіхары можа негатыўна паўплываць на псіхічнае развіццё, а пастановы беларускіх чыноўнікаў не могуць. Штосьці тут не так. А ці ведалі вы, што ў Беларусі з'явіўся новы народны паэт? Мне падавалася, што вельмі-вельмі даўно ў нас не ўручалася гэтая ўзнагарода, прэмія, ці як гэта назваць? Званне. Во, успомніла, гэта званне называецца. Дык вось, я таксама не ведала пра гэта, цяпер расказваю вам. Званне «Народны паэт Беларусі» атрымаў 86-гадовы Уладзімір Карызна, аўтар слоў да цяперашняга дзяржаўнага гімна Беларусі. То бок, гэта той літаратар, вершы якога вы дакладна ведаеце на памяць, прынамсі адзін. Ну і цікава, што гэта ўсяго другое прызначэнне з часоў кіравання Лукашэнкі, сапраўды я не памылілася, на працягу апошніх 20+ гадоў гэтае званне не давалася нікому, акрамя Чаргінца. У 2022 годзе Чаргінца прызначылі народным пісьменнікам Беларусі, на той час ён быў кіраўніком праўладнага саюза пісьменнікаў. Ну і вось другое званне за апошнія шмат гадоў. І ведаеце, хочацца зрабіць вось гэты мем з фота. Народныя літаратары здаровага чалавека і народныя літаратары курыльшчыка. На гэтым з беларускімі літаратурнымі навінамі ў мяне ўсё, але ў свеце замежнай літаратуры таксама ў лістападзе ўручаліся прэміі. Напрыклад, была ўручана букераўская прэмія, якую атрымала англійская пісьменніца Саманта Харві за раман «Орбітал», які распавядае пра адзін дзень жыцця 6 астранаўтаў, якія знаходзяцца на міжнароднай касмічнай станцыі. І цікава, што гэта самы кароткі раман у гісторыі гэтай прэміі. У ім усяго 136 старон. І трэба сказаць, што пасля таго, як кніга выйшла ва ўкраінскай кніжнай прасторы, за якой я сачу, пачаліся абурэнні адносна сёлетняга выбару журы. Бо рэч у тым, што паколькі падзеі адбываюцца на МКС,
што адзін з герояў гэтай кнігі рускі, таму што зразумела, рускія ёсць на МКС. Але абурэнні былі такога кшталту, маўляў, у такія часы аўтарка выдала кнігу, дзе апісала добрых рускіх, яшчэ і бясконца захапляецца краявідамі Расіі з вышыні. І вось я пасля гэтага акурат пачала чытаць гэтую кнігу, бо я ў любым выпадку пачала б з ёй знаёміцца, таму што апошнім часам я вельмі моцна полюбіла букераўскую прэмію. Але вось уся гэтая гісторыя, гэтыя скандалы абурэнні, яны мяне толькі падштурхнулі, і мне захацелася паглядзець, што ж там за добрыя рускія. І ведаеце, я пакуль што прачытала дзесьці каля 30% кнігі, і я не магу сказаць, што ў ёй неяк ярка выдзяляюцца рускія персанажы. Так, там ёсць рускі герой, але немагчыма напісаць сучасны касмічны раман, падзеі якога разварочваюцца на МКС, не згадаўшы рускіх, таму што гэта было б няпраўдай. Ну а наконт захаплення прасторамі Расіі з космосу, ды там героі гэтай кнігі проста захапляюцца прыгажосцю планеты. Над якім куточкам яны пралятаюць, тым куточкам яны і захапляюцца. Яны не захапляюцца краінай, яны захапляюцца краявідамі і прыродай. І наогул гэта неверагодна прыгожая кніжка. Яна зусім не фантастычная, у тым сэнсе, што якby яна пра космас, але яна такая, хутчэй, апісальна-філасофская, чым нейкая дынамічна-фантастычная. І я абавязкова вам раскажу пра гэтую кнігу, як толькі я дачытаю, тому што я ўжо панавыпісвала процьму цытат, і, магчыма, я пакуль не дайшла яшчэ да нейкага такога спрэчнага моманту, з якога ўсе абураюцца. Але мне падаецца, што пакуль што мне падаецца, што ўсе гэтыя абвінавачанні ў адрас аўтаркі абсалютна беспадстаўныя. Але сапраўды, мне трэба дачытаць кнігу да канца, каб скласці нейкае агульнае ўражанне, але пакуль што я шчыра не разумею ўсіх гэтых абурэнняў. Магчыма, з вас хтосьці ўжо гэтую кнігу прачытаў, можа штосьці сказаць на гэты конт, калі ласка, можаце падзяліцца са мной у каментарыях. Я задумалася, што даўнавата ў летнавінах не было нічога пра штучны інтэлект, і лістападаўскія навіны мне падкінулі свежачок. Нідерландскае выдавецтва будзе выкарыстоўваць штучны інтэлект для перакладу абмежаванай колькасці кніг на англійскую мову. Кампанія Wien Bosch Koenig, найбуйнейшае выдавецтва ў Нідерландах, пацвердзіла планы па апрабаванні штучнага інтэлекту для дапамогі ў перакладзе камерцыйнай мастацкай літаратуры. Камерцыйная дырэктарка гэтага выдавецтва расказала, што гэты праект уключае менш за 10 найменняў. І ўсё гэта камерцыйная мастацкая літаратура. Бо нібыта гэта такі эксперыментальны праект, у які ўключаныя толькі тыя кнігі, правы на якія на англійскай мове яшчэ не прададзены, і яны не прадбачаць магчымасці прадаць правы на гэтыя кнігі ў будучыні. Таксама прадстаўнік выдавецтва падкрэсліў, што будзе адзін этап рэдагавання, і далей яго працытую. Мы не ствараем кнігі з дапамогай штучнага інтэлекту. Усё пачынаецца і заканчваецца дзеяннямі чалавека. І гэтая навіна, яна адначасова інтрыгуе і трошкі прымушае задумацца, бо з аднаго боку тэхналогіі перакладу з дапамогай штучнага інтэлекту значна прасунуліся наперад. Цяпер мы маем больш хуткія, больш эканамічна эфектыўныя рашэнні ў параўнанні з нейкімі традыцыйнымі метадамі. І патэнцыйна гэта можа зрабіць кнігі больш даступнымі для сусветнай аўдыторыі, асабліва нейкія малавядомыя творы, якія, магчыма, у адваротным выпадку наогул не былі б перакладзеныя. Але тут гаворка вядзецца не пра нейкія якасныя творы, тут акурат сэнс у тым, што яны перакладаюць такім чынам нейкую, відаць, не надта якасную камерцыйную літаратуру, таму, ў прынцыпе, за вынік можна не хвалявацца. Але ці не прыніжае гэта аўтараў гэтай самай літаратуры? Маўляў, нам пофіг на вашы кніжкі, будзем іх перакладаць умоўным Google Translate. І ведаеце, наведвальнікі кнігаўкі часам закранаюць тэму перакладаў, і амаль усе людзі, якія далёкія ад сферы мастацкага перакладу, чамусьці ўпэўненыя, што ўсё, развіваюцца гэтыя ўсе сучасныя тэхналогіі, штучны інтэлект, і нам, перакладчыкам, проста трындзец. Машыны прыйшлі нас заваяваць і забраць нашу працу. І сапраўды апошнім часам такая тэндэнцыя назіраецца. Перакладчыкі сапраўды за мяжой ужо губляюць працу праз штучны інтэлект. Але выдавецтвы, запомніце гэта, выдавецтвы, якія хочуць атрымліваць якасны прадукт і выдаваць добрыя кнігі, яны ўсё роўна у першую чаргу будуць карыстацца паслугамі людзей. Таму што пакуль што няма ніводнага штучнага інтэлекту, які цалкам можа ў гэтай сферы замяніць працу добрага, якаснага, прафесіянальнага перакладчыка. Ну і працягваючы тэму штучнага інтэлекту, навіна, якая мне вельмі спадабалася. Паэзія, напісаная штучным інтэлектам, ацэньваецца вышэй, чым вершы, напісаныя людзьмі, як паказала даследаванне. Вынікі сведчаць пра тое, што неэкспертныя чытачы паэзіі, якія прынялі ўдзел у даследаванні, аддаюць перавагу творам штучнага інтэлекту, паколькі адчуваюць іх больш простымі і даступнымі.
Падчас даследавання, праведзенага навукоўцамі з Пітсбургскага універсітэта, удзельнікам былі паказаны вершы 10 вядомых англамоўных паэтаў, а таксама вершы, згенераваныя ў стылі гэтых паэтаў з дапамогай ChatGPT. Удзельнікам даследавання былі прадстаўлены сапраўдныя і імітаваныя вершы Джефры Чосера, Уільяма Шекспіра, Сэмюэла Батлера, Лорда Байрона, Уолта Уітмена, Эмілі Дікінсон, Сільвіі Плат і іншых. І ў адрозненне ад папярэдніх даследаванняў, удзельнікі ацанілі згенераваныя штучным інтэлектам вершы па агульнай якасці вышэй, чым вершы, якія былі напісаныя чалавекам. Аўтары даследавання сказалі, што складанасць і непразрыстасць напісаных чалавекам вершаў гэта акурат і ёсць частка іх прывабнасці, бо такія вершы ўзнагароджваюць за глыбокае вывучэнне і аналіз, чаго не скажаш пра паэзію згенераваную, дзе ў прынцыпе як бы ўсё ляжыць на паверхні. І ты прачытаў гэты верш, усё зразумеў адразу і забыў пра яго. Не патрабуецца нейкая далейшая, больш глыбокая праца. І наўрад ці гэта тыя вершы, якія западуць табе ў душу і надоўга застануцца з табой. І яшчэ крыху тэхналагічных навін. Кампанія Microsoft запускае імпрынт, які павінен быць хутчэй за традыцыйныя кнігавыданні. Імпрынт называецца 8080 Books у гонар мікрапрацэсара Intel, і ён імкнецца скараціць час паміж канчатковым варыянтам рукапісу і з'яўленнем кнігі на рынку. Выдавецтва будзе публікаваць кнігі, прысвечаныя тэхналогіям, навуцы і бізнесу. І першая кніга серыі гэта No Price for Pessimism, напісаная намеснікам дырэктара па тэхналогіях Microsoft Сэмам Шыласам. Яна ўжо ў продаж. Кніга расказвае пра неабходнасць аптымізму пры стварэнні тэхналагічных прадуктаў. Кампанія Microsoft заявіла, што будзе эксперыментаваць з тэхналогіямі, каб паскорыць і дэмакратызаваць выданне кніг і створыць строгі рэдакцыйны працэс, які будзе ўключаць хуткае выяўленне цікавых ідэй і аргументаў, дапамогу ў распрацоўцы рукапісаў, запрашэнне ўнутраных і знешніх рэцэнзій і захаванне стандартаў стылю і зместу. Выдавецтва мяркуе, што многія з яго аўтараў і чытачоў будуць цяперашнімі, былымі і будучымі супрацоўнікамі Microsoft, а таксама кліентамі, даследчыкамі і палітыкамі. Выдавецтва таксама плануе перавыдаваць значныя творы і кнігі, якія распрадаліся, але застаюцца актуальнымі. Так што, як бачыце, цяпер у кнігавыдання лезуць проста і жук, і жаба, і наступная навіна, пра якую мы пагаворым зараз, таксама пра гэта сведчыць. Выдавецтва Eighth Note Press, запушчаная ByteDance, кампанія, якая валодае тиктокам, будзе друкаваць раманы ў жанрах папулярных на BookTok, уключаючы Янка Далт, сучасную прозу і рамфант. Кампанія ўжо выпускае электронныя кнігі праз гэтае сваё выдавецтва, але ў лютым гэтага года яна пачне прадаваць фізічныя экземпляры ў кнігарнях. Выдавецтва будзе публікаваць у асноўным жанры, папулярныя на BookTok. BookTok – гэта такі куточак тиктока, дзе карыстальнікі абменьваюцца рэкамендацыямі кніг. Першая кніга выдавецтва «On Screen and Off Again» Кейтлін Крос будзе апублікавана 4 лютага. Раман названы рамантычным дэбютам з галівудскім ухілам. І гэта гісторыя пра пару, якая была закаханая ў дзяцінстве, яны былі зоркамі хітовага дзіцячага тэлешоу, а потым у 20 гадоў ізноў сустрэліся. Ну і наогул выдавецтва будзе арыентавацца на тренды, бо Джейкаб Бранштейн, кіраўнік аддзела рэдакцыйнай палітыкі і маркетынгу ByteDance, сказаў New York Times, што яны думаюць у першую чаргу пра тое, што людзі любяць чытаць, хто чытае гэтыя кнігі, як людзі гавораць пра гэтыя кнігі, як гэтая размова адбываецца ў інтэрнэце і дзе. А жанр стаіць на другім месцы. Ну і насамрэч, за апошнія некалькі гадоў TikTok аказаў проста неверагодна вялікі ўплыў на выдавецкую індустрыю і чарты бестселераў. І для такіх аўтараў, як, напрыклад, Колін Гувер ці Сара Джей Мас, уплыў буктоку абярнуўся проста велізарнымі продажамі. Гэта кнігі, якія сталі папулярныя ў TikToku, а потым выйшлі па-за межы гэтага тиктоку, ну і зрабілі сваіх аўтарак, мне падаецца, неверагодна паспяховымі і папулярнымі. Іншы бок, гэта тое, наколькі сапраўды якасныя гэтыя кнігі і ці якасныя яны ўвогуле, але пра гэта мы не гаворым, мы гаворым менавіта пра паспяховасць, поспех і папулярнасць. Так што нават цікава, як падзеі з кніжным тиктокам будуць разварочвацца далей, наколькі яны прасунуцца ў кніжным бізнесе, у сферы кнігавыдання, ці атрымаецца ў іх штосьці. І мяркую, што варта будзе як-небудзь вам сапраўды запісаць асобны выпуск, дзе расказаць пра феномен вось гэтай букток літаратуры. Не тое, каб я за ёй сачу і шмат чытаю з гэтага, бо ў асноўным гэта не тая літаратура, якая мяне цікавіць, але мне сапраўды цікавы сам феномен гэтай з'явы, і таму дзеля вас я ўжо прачытала некалькі папулярных кніг.
Кнігі пра дэмакратыю, тыранію, фемінізм, ультраправую палітыку і антыутопіі імкліва ўзляцелі ў чарты бестселераў пасля перамогі Дональда Трампа на прэзідэнцкіх выбарах у ЗША. Кніга Маргарет Этвуд «Расказ служанкі», падзеі якой разварочваюцца ў таталітарным грамадстве, дзе жанчыны вымушаны размнажацца, паднялася больш, чым на 400 пазіцый і цяпер займае 3е месца ў чарце бестселераў Amazon у ЗША. Ну, прынамсі, займала ў лістападзе. Ну, а кніга гісторыка Тімаці Снайдера пра тыранію знаходзіцца на 8-м месцы, узняўшыся на сотні пазіцый за апошні час. Таксама чытачы звярнулі ўвагу на антыутопію Джорджа Оруэлла 1984, якая ўзнялася на 16е месца. Ну і ў артыкуле пра гэта таксама ідзе пералік іншых твораў, і сапраўды цікава, як падзеі палітычнага жыцця ўплываюць на літаратурныя перавагі чытачоў. Цікавыя скандалы грымяць у літаратурным свеце за мяжой. Знакаміты кухар і рэстаратар Джеймі Олівер прыносіць прабачэнні пасля таго, як яго дзіцячую кнігу раскрытыкавалі за стэрэатыпнае стаўленне да прадстаўнікоў карэнных народаў Аўстраліі. Нацыянальная карпарацыя адукацыі абарыгенаў і жыхароў астравоў Торысава праліва назвала кнігу Олівера «Білі і эпічныя ўцёкі» з аўстралійскім сюжэтам шкоднай і непаважлівай і абвінаваціла знакамітасцю тым, што ён спрыяе сціранню, трывіалізацыі і стэрэатыпізацыі народаў і досведу. Проста хто б мог падумаць, ён проста хацеў гатаваць людзям смачную ежу. Але вось, вядомыя пісьменнікі карэнных народаў таксама раскрытыкавалі кнігу, абвінаваціўшы Олівера ў культурным прысваенні, а яго выдаўца Penguin Random House UK у сур'ёзных памылках у меркаваннях. У гэтай кнізе вядзецца гаворка пра дзяўчынку з карэнных народаў, якая жыве ў прыёмнай сям'і ў абшчыне карэннага насельніцтва недалёка ад Аліс-Спрынгс. І яе выкрадае галоўны антаганіст рамана. Олівер і яго выдавец Penguin Random House прызналіся Guardian Australia, што перад публікацыяй кнігі яны не правялі ніякіх кансультацый ні з адной арганізацыяй, абшчынай або асобным чалавекам з ліку карэннага насельніцтва. Ён проста ўзяў і напісаў гэтую кнігу. Выдавецтва Penguin Random House UK паведаміла Guardian пра тое, што кніга будзе вынятая з продажу ва ўсіх краінах, дзе ў яго ёсць правы, у тым ліку Великабрытаніі і Аўстраліі. Вось так працуе інстытут рэпутацыі ў нармальных краінах. Сатанінскія вершы Салмана Рушді вяртаюцца ў індыйскія кнігарні праз 36 гадоў. Раман Салмана Рушді «Сатанінскія вершы» 1988 года, праз які на яго была накладзеная фетва, якая пагражала яго жыццю, на хвіліначку, які прымусіў яго хавацца на працягу 10 гадоў, нарэшце вярнуўся ў кнігарні Індыі. Гэта краіна, дзе, уласна, Салман Рушді нарадзіўся. Раман, натхнёны жыццём прарока Мухаммеда, стаў прадметам вялікіх глобальных дэбатаў пра свабоду слова, калі тагачасны вярхоўны лідар Ірана Аяталла Хамейні прызначыў узнагароду за галаву Рушді. У Індыі кніга была забаронена ўрадам Раджыва Гандзі ў 1988 годзе, адразу пасля выхаду, пасля таго, як праз яе змест пачаліся беспарадкі. Ну а цяперашняе з'яўленне сатанінскіх вершаў у індыйскіх кнігарнях звязана не са свабодай слова, а з адсутнасцю дакументаў. Першапачатковую пастанову ўрада, якая забараняла ўвоз кнігі, проста не ўдалося знайсці проста дзесьці там у лабірынтах індыйскай бюракратыі, што прывяло, уласна, да адмены гэтай пастановы. Аднак вяртанне сатанінскіх вершаў выклікала гнеў некаторых мусульманскіх арганізацый, якія заклікалі аднавіць забарону, сцвярджаючы, што раман зневажае ісламскія вераванні і пагражае сацыяльнай гармоніі ў краіне, дзе 14% насельніцтва вызнаюць іслам. Але мяркую, што такі паварот сюжэту не змог бы прыдумаць нават сам Салман Рушді. Наступным фільмам Крыстафера Нолана стане экранізацыя эпічнай паэмы Гамера «Адысея», выхад якой запланаваны на ліпень 26 года. У фільме будуць задзейнічаны даволі знакамітыя акцёры, гэта Том Холланд, Мэтт Дэйман, Энн Хэтэуэй і Зендэя, ну і таксама многія іншыя. Universal Pictures абвясціла, што ў фільме будзе выкарыстана абсалютна новая кінатэхналогія IMAX, а здымкі будуць праходзіць у розных кутках свету. Я вельмі люблю Крыстафера Нолана, амаль усе яго фільмы знаходзяцца сярод пераліку маіх любімых, таму вельмі цікава, як ён зможа экранізаваць «Адысею». Знойдзены невядомы тэкст аўтара «Дракулы». І гэта адзін з маіх любімых тыпаў навіну літаратуры, калі знайшоўся нейкі раней невядомы тэкст знакамітага класічнага аўтара. Таму што мы прывыклі да таго, што ўсе творы любімых намі класіку, яны, калі не добра вывучаныя, то яны хаця б вядомыя.
Але часам здараецца і такое. У канцы мінулага года ў Дубліне чалавек па імені Брайан Кліры, вялікі фанат Брэма Стокера, запытаў у нацыянальнай ірландскай бібліятэцы падшыўку газеты Dublin Daily Express за снежань 1890-га. У калядным дадатку да газеты, апублікаваным 17 снежня гэтага года, быў апублікаваны аповед Гібет Хіл. Яго аўтар – гэта, уласна, стваральнік Дракулы Брэм Стокер. І пры гэтым у бібліяграфічных даведніках і ў поўнай бібліяграфіі пісьменніка згадка пра гэтае апавяданне не сустракаецца. І таксама ў біяграфіі Стокера няма нічога пра гэты твор. Але біёграф Стокера Пол Мюррэй пацвердзіў сапраўднасць апавядання, тое сапраўды напісана рукой Стокера. Ну і гэта вельмі тыповая для аўтара таксама тэма, гэта вечная барацьба дабра і зла. На ўзгорку Гібет Хіл у графстве Сурэй 3 злачынцы забіваюць марака. Забойцаў караюць смерцю, а іх целы пакідаюць на шыбеніцы, каб усе ведалі, якая кара чакае за падобнае злачынства. Апавяданне публічна зачыталі ў гарадской радзе Дубліна, горада, дзе нарадзіўся Брэм Стокер. Але нармальнае такое апавяданне пра забойствы было змешчанае ў калядным дадатку да газеты. Вось я зараз пра гэта падумала, і штосьці ў мяне не складваецца. Актрыса Сара Джесіка Паркер атрымала залаты білет на ўваходжанне ў склад журы букераўскай прэміі 25-го года. Кніжная індустрыя ацаніла сілу знакамітасцяў з таго часу, як кніжны клуб Опры даказаў, што такія вядомыя чытачы, як Опра Уінфры, маюць значна больш рычагоў уплыву на кніжны клуб аматараў мастацкай літаратуры, чым традыцыйныя рэцэнзенты. Таму што апрыёры мне падаецца, што людзі, падобныя да Опры Уінфры ці Ріс Уізерспун, Дуа Ліпа, вось усе гэтыя жанчыны, якія зараз прасоўваюць літаратуру, усе яны больш папулярныя, чым тыя людзі, якія пішуць толькі пра літаратуру. І, адпаведна, яны маюць большую фан-базу і могуць данесці свае думкі, свае ідэі да большай колькасці людзей. Ну а букераўскі шлях Сары Джесікі Паркер пачаўся напярэдадні 2020 года, калі яна напісала «О, дайце мне паспрабаваць» пад пастом у інстаграме пра букераўскую прэмію, які апісваў задачу прачытаць ад 150 да 170 кніг, некаторых з іх прычым па некалькі разоў, якую патрабуе гэтая праца. Паркер заявіла, што яна не думала, нібы яе просьба будзе ўспрынятая сур'ёзна. «Я б ніколі не была такой смелай», сказала яна ў інтэрв'ю «Нью-Йорк Таймс». Але вось, цяпер Сара Джесіка Паркер, актрыса, сярод членаў журы букераўскай прэміі. Стывен Кінг пакідае садсетку X, гэта былы твітер, называючы атмасферу занадта таксічнай. Як быццам бы не ў гэтай таксічнасці ўвесь сэнс твітера, ха-ха. Пісьменнік абвергнуў інфармацыю, што з платформы яго выгнаў Ілон Маск і дадаў, што далучаецца да канкуруючых трэдс. Не, ну, як бы, а што? І такія літаратурныя навіны нам таксама часам патрэбныя. На гэтым мы заканчваем з літаратурнымі навінамі, і ў канцы гэтага выпуска хацелася б вам падкінуць трошачкі статыстыкі. Лічбы гэта не мой моцны бок, але я зайшла на сайт Беларускай кніжнай палаты, каб пашукаць там звесткі пра тое, як ідуць справы ў беларускім кнігавыданні, таму што канец года, пачатак наступнага года гэта добры час для падвядзення вынікаў, і найбольш актуальная інфармацыя, якую я там знайшла, раскажа нам толькі пра першыя 9 месяцаў 2024 года, і там сапраўды ёсць шмат цікавага. Такім чынам, у Беларусі за 9 месяцаў 2024 года 238 выдаўцоў выпусцілі ў свет 5134 кнігі і брашуры, агульным накладам 13,11 мільёна асобнікаў. Сярэдні наклад адной кнігі 2553 экземпляры. Але вядома, я ведаю, што нас усіх цікавіць і вас, і мяне, гэта кнігі па-беларуску. На беларускай мове за гэты перыяд 9 месяцаў 2024 года выйшла 623 кнігі і брашуры накладам 2,2 мільёна асобнікаў. У той жа час, як на рускай мове 4177 кніг і брашур накладам 9,8 мільёна асобнікаў. Ну і на замежных мовах 334 кнігі і брашуры накладам 1,1 мільёна асобнікаў. Як вы разумееце, беларускія кнігі толькі ў 2 разы большыя за замежныя кнігі на замежных мовах. Мне вельмі падабаюцца гэтыя лічбы, шчыра кажучы, але яны мяне не палохаюць, таму што гэта абсалютна не новая тэндэнцыя. Для параўнання, у 23-м годзе на рускай мове было 5223 кнігі, а на беларускай 787. У 22-м годзе па-руску было 5606 кніг, а па-беларуску 824. Так што, бачыце, зніжаецца колькасць не толькі выданняў па-беларуску, але і па-руску. Юху, так пераможам. Но калі сур'ёзна, то
Нічога вясёлага ва ўсёй гэтай статыстыцы няма і не ведаю, навошта я штогод яе праглядаю і псую сабе настрой, але ёсць у мяне такая традыцыя. Любім мы, беларусы, пакутаваць. Ну і насамрэч цікава было б пабачыць такую статыстыку пра беларускае кнігавыданне за мяжой, але як бы хто ж яе збярэ. На гэтым наш сённяшні выпуск падышоў да завяршэння. Я вельмі рада зноў быць тут і зноў гаварыць. Я ўжо забыла, як гэта гаварыць некалькі гадзін запар. І хоць выпуск працягваецца ўсяго гадзіну, але гавару-то я трошкі больш, таму што некаторыя месцы я перапісваю, запісваю некалькі разоў, таму ў суме гавару я трошкі больш, чым гадзіну. Даўно такіх стрэсаў у майго горла не было, таму яно так зараз трошкі ў шоку сядзіць. Яно яшчэ не да канца зразумела, што адбылося, таму пакуль што не здрадзіла мне. Так што трэба яго і далей раскачваць, трэніраваць, каб не забывала, як гэта гаварыць з вамі. Спадзяюся, зараз падкаст вернецца з новымі сіламі. Вас чакаюць яшчэ мае вынікі года, таксама вынікі года кніжнага клуба Аня Гош. Вас чакаюць гісторыі пра кнігі, якія я ўжо паспела прачытаць у гэтым годзе, пра якія яшчэ не паспела расказаць вам з мінулага года. Таксама чарговыя пасяджэнні кніжнага клуба Аня Гош з гасцямі, без гасцей. Ну а таксама размовы з некаторымі беларускімі літаратарамі, перакладчыкамі, іншымі людзьмі, якія так ці інакш нейкім чынам робяць беларускую літаратуру. Так што stay tuned, расказвайце пра гэты падкаст сваім сябрам, блізкім, родным, калі вы любіце гэты падкаст. Таксама заклікаю вас далучацца да майго патрыона, і там зусім хутка з'явяцца новыя выпускі чытацкага дзённіка. Гэта спецыяльныя выпускі падкаста, якія выходзяць толькі для патронаў, дзе я чытаю розныя кнігі. Адзін выпуск прысвечаны адной кнізе. Зусім хутка там з'явіцца новы выпуск пра забойства ва ўсходнім экспрэсе Агаты Крысці, а далей пра новую кнігу выдавецтва Пляумбаум «Перамена месцаў» ад Югасі Каляды. Спойлер, што адна, што другая кнігі мне вельмі спадабаліся, абедзве атрымалі ад мяне 5 з 5, таму у чытацкіх дзённіках я пра іх расказваю захоплена і радасна. І таксама я рыхтуюся запісваць чытацкі дзённік пра новы зборнік апавяданняў Александра Чарнухі, які называецца «Гвалт». Гэтая кніга ўжо зусім хутка, 23 студзеня, пачне прадавацца, і я пастараюся вельмі аператыўна вам пра яе запісаць чытацкі дзённік. Так што далучайцеся да патрыона, вас там таксама чакае шмат чаго цікавага. Ужо цяпер там можна паслухаць вялікую колькасць выпускаў спецыяльна для патронаў. Ну а таксама падпісвайцеся на мой інстаграм __, Беллит. І таксама хочацца сказаць, што там шмат цікавага, але не ведаю, ці шмат там цікавага, таму проста заходзьце, можете паглядзець, спадабаецца вам ці не. Калі цікава сапраўды, то падпісвайцеся. Ну а на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Беллит. Да сустрэчы.